Забеспячэнне верхавенства права, законнасці і правапарадку, абарона правоў і законных інтарэсаў грамадзян, а таксама грамадзянскіх і дзяржаўных. Амаль 78 гадоў выкананнем гэтых задач у складзе прокурорскіх органаў Беларусі займаецца прокуратура Брэсцкай вобласці. Розныя часы дыктавалі розныя прыярытэты. Аднолькавымі былі і застаюцца прынцыповасць у адстойванні законнасці і справядлівасці на ўсіх узроўнях, ад асобнага чалавека да спраў дзяржаўнага маштабу. Сёння прокуратура Брэсцкай вобласці адна з лепшых у рэспубліцы. У зале тыя, хто ў розныя часы складаў і складае яе калектыў, а таксама шматлікія госці, кіраўніцтва выканаўчай улады, дзяржаўных органаў і устаноў. З падзякай да юбіляраў звярнуўся і старшыня облвыканкама Анатоль Лис. Приятно слышать из уст генерального прокурора нашей страны о том, что Брестская прокуратура является одной из лучших в республике. Сегодня работники прокуратуры, кроме тех непосредственных задач, которые решали постоянно, много внимания уделяют и экономической безопасности нашей страны и нашей области. Разрешите мне сегодня также поблагодарить всех сотрудников, которые работают на территории Брестской области, за ту работу, которую они проводят. Пожелать всем крепкого здоровья, успехов. Лепшыя па выніках службовай дзейнасці прокурорскія работнікі ў гэты дзень атрымалі ганаровыя граматы абласной і гарадской выканаўчых улад, а таксама дэпутацкага корпусу и дзяржаўных органов. Уверен, что и в дальнейшем работники прокуратуры будут достойно выполнять свой служебный и гражданский долг. Желаю всем сотрудникам и ветеранам здоровья и благополучия, а также успешного выполнения всех намеченных планов на благо Берестейского края и всей Беларуси.